Я, Кушнир Кира Сергеевна, вступая в ряды учащихся классов профессиональной направленности МЧС, перед лицом своих товарищей торжественно клянусь. У святочный дзень кожны з кадэтаў у страі даў абяцанне перад настаўнікамі, аднакласнікамі і выратавальнікамі цяпер не толькі добра вучыцца, але і расказваць аб асновах бяспечнай жыццядзейнасці. Вось ужо 2 гады на базе школ Брэста функцыянуюць класы професійнай накіраванасці МНС. Символично, что сегодняшнее событие происходит еще один праздник, государственный праздник, День Конституции Республики Беларусь. Я выражаю уверенность в том, что вы, ребята, со временем станете достойными гражданами нашего государства. Адукацыя ў класах прафесійнай накіраванасці дазволіць юным выратавальнікам атрымаць новыя веды, а таксама вызначыцца з будучай прафесіяй. Наши ученики, которые учатся в наших классах, они углубленно изучают предметы, такие как математику, физику, физкультуру. Конечно же, и изучают специализированные предметы, которые им необходимы при поступлении в высшее учебное заведение. Некаторыя сённяшніх пяціклашак ужо цвёрда вырашылі іх будучае ў шэрагу супрацоўнікаў МНС. Яны добра ведаюць, якімі якасцямі павінны валодаць выратавальнікі. Они должны быть очень ловкие, быстрые, внимательные и уверенные в себе. Нужно все быстро делать. Вместе, надо тренироваться, да, быстро с командой, одеваться, там, не машину тормозить. собирать. Работа пожарная сложная, потому что там нужно участвовать в пожарах, там нужна спортивная подготовка. Наперадзе хлопчыкаў і дзяўчынак чакае шмат сустрэч і заняткаў, падчас якіх супрацоўнікі МНС сумесна з педагогамі школ арганізуюць падрыхтоўку вучняў па пажарна-выратавальным спорце, раскажуць пра гісторыю пажарнай службы Беларусі, навучаць правілам бяспекі жыццядзейнасці на павышаным узроўні. Анастасія Кудзіч, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».